ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, щиро вас вітаю в неділю. Як ви можете зауважити, уже літургічний колір змінився на гэтым тижні. Тепер уже ми переживаємо неділі, так звані звичайні, можна в народі кажучи сказати, зеленые неділі. Це такий особливий період, коли ми приглядаємося Єсусу, який йде в народ, який обвіщає Божє владарство, який проповідує, оздоровляє, чинить знаки і цуди, і передусім прагне об'явити нам тое, який ёсць Отец, як Бог глядзіць на нас. І сёння, услухоўваючыся ў Божае Слово, мы станем сведкамі таго, што Jesús хоча нам аб'явіць, сведкамі самага першага знаку, які Ён учыніў перад сваімі вучнямі. Таму вельмі заахвочваю Слово Божае сёння слухаць уважліва. Сёння таксама мы распачалі гэтую святую імшу з песні, якую напісаў святы Францішак, пахвалы стварэнняў. Гэта песня праслаўлення Бога за дар жыцця, за ягоныя цуды, за тую прыгажосць, якая нас атачае. І удзел у Эўхарыстыі – гэта таксама лек, які дапамагае нам заўважыць гэтую прыгажосць вакол нас. Таму адкрыем нашыя сэрцы, нашыя вушы, нашыя вочы, каб мы змаглі ўбачыць сваё жыццё у святле Божага Слова, у святле ягоных вачэй. Гэтую імшу я цэлебрую за нашу парафію, за ўсіх нас, за нашыя сем'і, за ўсіх тых, хто ў гэты момант найбольш патрабуе нашай малітвы. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Пакорна молім Цябе, усемагутны Божа, у дабрыні Тваёй асвяці гэтую соль. Ты загадаў прароку Елісею насыпаць яе ў ваду, каб вярнуць вадзе жыццядайную сілу. Просім Цябе, Пане, учыні, няхай паўсюль, куды трапяць кроплі гэтай асвячанай вады, адступяць усе напады сатаны, а нас няхай заўсёды ахоўвае прысутнасць Твайго Святога Духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Воды Иордану, радуйтеся, наш Спаситель приходит. Воды життя кринится в пустыне. Воды Иордану, радуйтеся, наш Спаситель приходит. Воды життя кринится в пустыне. Воды Иордану, радуйтеся, наш Спаситель приходит. Воды життя кринится в пустыне. Воды Иордану, радуйтеся, наш Спаситель приходит. Воды життя кринится в пустыне. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру
учыніць нас годнымі і браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теле великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, смилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прийми моление наше, які сядешь праворужайца, смилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Отця. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты кируешь небом и землею. Выслухай ласкаво просьбы Твоего народа и одари наши часы с упокоем. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги пророка Исаии. «Деле Сиону не буду молчать, деле Иерусалима не супокоюся. Покуль не узыде, як святло справедливость Его, и избавление не запалая, як походня, и убачить народы Твою справедливость, и усе короли Твою славу, и назовут Тебе новым именем, якое вызначить в устны Пана. И будешь короною славы у руце Пана, и королевской диадемой на долони Твоего Бога. Ужо не скажуть про Тебе покинуты, и землю Твою не будут больше называть пустыней, али будут называть Тебе мое уподобаннеуем, а землю Твою замужней. Бо сподвався Ти Пану, і земля Твоя отримає мужа. Бо як юнак бере замуж дівчину, так возьмуть Тебе сыны Твои. Як жених радуется невесте, так узрадуется Тобою Бог». Это Слово Божие. Оповедайте между народами про славу Пана. Оповедайте между народами про славу Пана. Спявайте Пану новую песню, спявай Пану вся земля. Спявайте Пану, славьте Его на имя. Оповедайте между народами про славу Пана. Обвящайте с дня в день Его избавление,
Оповядайте між племянами про славу Яго, поміж усіми народами про цуди Ягония. Оповядайте між народами про славу Пана. Отдайте Пану племены народа, отдайте Пану славу и моц, отдайте Пану славу теля имя Ягонага. Оповядайте між народами про славу Пана. Поклонитесь Пану величной святыни, дрижи земля перед Яго обличчям. Кажите між племенами Пан владарить, и Он будет судить народы справедливо. Оповядайте між народами про славу Пана. Чытанне першага паслання святога апостола Паўла да карынцінаў. Браты, розныя ёсць дары, але той самы дух. Розныя служэнні, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне духа на карысць. Аднаму даецца духам слова мудрасці, другому слова пазнання паводле таго самага духа, іншаму вера ў тым самым духу, іншаму дар аздараўлення ўсё ў тым жа духу, іншаму цудатворства, іншаму прароцтва, іншаму распазнаванне духаў, іншаму розныя мовы, іншаму тлумачэнне моваў. А ўсё гэта здзяйсняе адзін і той жа дух, які ўдзяляе кожнаму паасобку, як жадае. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан покликав нас праз Євангеліє, каб ми отримали славу Пана нашого Єсуса Христа. Аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Яна. У той час у Кані Галілейскай было вяселле, і маці Езуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Езус і вучні ягоныя. І калі не хапіла віна, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Езус: «Жанчына, ці гэта мая або твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння.
якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою», і напоўнілі іх даверху. І кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Пасля гэтага прыйшоў ён у Кафарнаўм, ён сам і маці ягоная, і браты, і вучні ягоныя, і прабылі там некалькі дзён. Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, так як брат Улад на пачатку сказаў, трываем мы у новым літургічным перыядзе, у звычайным так званым перыядзе. І паглядзіце, што гэты літургічны перыяд, ён пачаўся ад мінулай нядзелі. Што калі мы адсвяткавалі хрост Пана, і ўжо потым распачалі звычайныя вось гэтыя тыдні, у якім мы звычайна выходзім у зялёнай вопратцы. І перад хростам Пана мы святкавалі таксама 3 каралі. Гэта свята мы яго так паміж намі, скажем, называем 3 каралі. Яго назва аб'яўленне Пана. І вось на гэтае аб'яўленне Пана раней яно адбывалася ў такія 3 этапы. Што аб'яўленне Пана абыходзілася, калі вось чыталася Евангелія пра хрост Хрыста ў Ярдане. Вось калі 3 каралі прыходзяць да Хрыста таксама пакланіцца яму. І таксама сённяшняе Евангелие, яно чыталася на аб'яўленне Пана. Што вось гэты першы цуд у Кані Галілейскай, ён паказвае, кім сапраўды з'яўляецца Бог. І так як мы сёння ў Евангеліі таксама пачулі, перадапошні сказ, што такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю. Што у Кані Галілейскай мы можам убачыць, кім з'яўляецца Бог, бо ён сам сябе нам аб'яўляе. І каб вось зразумець гэтую таямніцу, кім з'яўляецца Бог, сёння нам літургія слова найперш прапануе першае чытанне з кнігі прарока Ісаі. Вось у старым запавеце менавіта гэты запавет Бога з людзьмі, калі тлумачыць, так можна на рускую мову, вось такі саюз Бога з людзьмі, ён гучаў так, што Пан кажа да народу габрэйскага: «Будуць называць цябе маё ўпадабанне ў ім, а зямлю тваю заможняй, бо ты спадабаўся Пану, і зямля твая атрымае мужа». Паглядзіце, што у нашай беларускай мове, таксама ў польскай мове, заўсёды касцёл перакладаецца як мужчынскага роду. Напрыклад, у грэцкай мове, у лацінскай, таксама у італьянскай мове касцёл заўсёды жаночага роду. І перакладаецца таксама на рускую мову царква. Што гэта Евангелие з Каны Галілейскай таксама можна глядзець, як быццам бы Христос, ён бярэ сабе жонкай, бярэ сабе малжонкай менавіта касцёл, менавіта царкву. Што вось гэтая радасць ад прабывання, радасць вось ад гэтага саюзу Бога з людзьмі мы можам убачыць у касцёле. І калі вось мы цяпер распачалі гэты звычайны перыяд, на працягу тыдня мы чыталі Евангелія, якія можна было б назваць, якія паказваюць вось гэтую радасць. Нават можна было б сказаць, якія паказваюць пачуццё гумару нашага Бога. Бо паглядзіце, на чым яно палягае, што калі мы на працягу тыдня чыталі Евангелие, напрыклад, у чацверці, у пятніцу было такое, што спараліжаванага у 4 прыносяць да Хрыста, разбіраюць страху, апускаюць яго, каб Христос яго аздаравіў.
дзесьці ў адной кніжцы прачытаў, што немагчыма было, напрыклад, каб Христос у гэтым моманце не усміхаўся. Вось, гледзячы на гэтую сітуацыю, напэўна, Христос мог усміхнуцца. Альбо, напрыклад, калі чытаем сённяшняе Евангелле, я думаю, што таксама, можа, дзесьці Христос усміхаўся, гледзячы на твары гэтых слугаў, якія чэрпалі ваду з гэтых амфар, прыносілі кіраўніку вяселля, і калі вось кіраўнік частаваў і казаў, якое добрае віно вы прынеслі наканец. Што вось гэтае пачуццё гумару Бога, яно можа паказваць таксама логіку Бога, як Бог дзейнічае. Бо паглядзіце, што па сутнасці тое, што гэтая вада стала віном, ведалі толькі слугі, ведалі толькі вучні і маці Хрыста. Так, ось, як быццам бы прадставім, што мы знаходзімся на гэтым вяселлі, вось мы тут усе прысутныя ў касцёле, што адбываецца вяселле, там хтосьці тасты ўзносіць, там шчасця маладым, горка, яшчэ што-небудзь. Заканчваецца віно, гэта заўважае Марыя, прыходзіць да Хрыста, кажа, не маюць віна. А людзі працягваюць святкаваць. Тое, што там яшчэ засталося, яны вось працягваюць. Христос кажа, напоўніце гэтае вось збаны вадой і занясіце кіраўніку вяселля. І вось гэтыя слугі, якія былі побач, яны гэта робяць, прыходзяць, а народ далей святкуе. Так, нармальна кажучы, што для 99% людзей, якія былі на гэтым вяселлі, яны нават не заўважылі, што штосьці адбылася. Яны нават не заўважылі, што штосьці змянілася. Я думаю, што галоўнае пасланне сённяшняга Евангелля для нас з'яўляецца тое, каб вось у такім штодзённым нашым звычайным жыцці, каб мы мелі ласку Духа Святога заўважаць, што цуды яны адбываюцца паўсюль. Што, паглядзіце, вось як кажу, як на гэтым вяселлі, можа, ніхто, акрамя вось гэтых 10-15 людзей, не заўважыў, што штосьці здарылася. А насамрэч адбыліся вялікія рэчы. Што калі б не было гэтага віна, прадстаўце, насколькі сорамна было б гэтаму маладому чалавеку, яго жонцы. Не ведаю, як папа Францішак каментуе гэта Евангелле, кажа, было б вельмі сорамна, напрыклад, закончыць гэта вяселле з гарбатай, з чаем у руках. Ну, бо няма віна, што рабіць. І тое, што перамяняе вось гэтую ваду у віно, гэта з'яўляецца сіла Хрыста, з'яўляецца Дух Святы. Дух Святы, які кожнаму з нас дае свае дары. Таксама ў другім чытанні, паглядзіце, якое прыгожае слова мы сёння чуем у пасланні святога Паўла да Карынцянаў, што розныя ёсць дары, але той самы Дух. Розныя служэнні, але Пан адзін той самы. Вось кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Аднаму даецца так, іншаму інакш. І я хачу вас заахвоціць да таго, каб падумаць, а які дар Духа Святога я маю ў сваім жыцці. Вось як Дух дзейнічае ў маім жыцці, што часамі, не ведаю, вельмі, можа, нават цяжка ў сабе заўважыць, што вось гэтым слугой, які нясе вось гэтае віно, з'яўляюся я. Таксама слова Евангелля, яно само па сабе перакладаецца як добрая навіна. Што я з'яўляюся тым чалавекам, які нясе добрую навіну. І вы глядзіце, што нашымі людскімі сіламі гэта можа здавацца немагчыма, абсалютна немагчыма. Як бы, гледзячы на маю гісторыю жыцця, на мой асабісты грэх, што там здарылася, думаеш, ну, я, Дух Святы, тут пра Бога штосьці. Вось менавіта гэта і ёсць пачуццё гумару Бога. Гэта і ёсць логіка Бога, што мы з'яўляемся гэтым гліняным сасудам, якому трэба напоўніць сябе вадой, а рэшту аддаць Богу, што, Пане Божа, рабі з гэтым, як ты хочаш. Што вось так, як другое чытанне кажа, што дары розныя, але вось Дух, ён той сам. І захвачу вас, браты і сёстры, заўважце ў сабе вось штосьці такое, можа, што маеце толькі вы. Кожны з нас штосьці такое мае, і не для таго, каб сказаць, недзе ў такой гардыні, у пысе сваёй, што вось я такі маладзец. Не, а каб служыць іншаму, каб гэтае шчасце несці іншаму. Вельмі прыгожа на пачатку, так мы абсалютна не дамаўляліся з Дамінікай, з хорам, што хор заспяваў песню пахвалы стварэнняў. Што святы Францішак, калі піша гэтую
песню 1 год перад сваёй смерцю у 1225 годзе, што некалькі дзён таму нават у Асізі распачаўся такі вось год, які прысвечаны гэтай песні пахвалы стварэнняў, што ў гэтым годзе 800 год, як была напісана гэта песня. І Францішак ужо меў вельмі хворыя вочы, амаль сляпы быў, вельмі цяжка яму было рухацца. Таксама у яго жыцці адбываліся такія рэчы, што ўжо браты яго пакінулі, казалі: ты ўжо святы Францішак, ты ўжо застары, мы ўжо патрабуем новых часоў, нечага новага. І Францішак, вы знаходзішся ў такім, можа, смутку, нават душэўным, ён піша вось гэтую песню пахвалы стварэнняў, праслаўляючы луну, месяц, сонца, агонь, вецер, ваду, якое ўсё гэта было прыгожае. І вось Францішак паказвае нават, што ў такія моманты яго смутку вось гэты Дух Святы яго напаўняў радасцю. Таксама у адной са сваіх біяграфій пра Францішка сказана, што калі ён адчуваў смутак, ён глядзеў на аднаго са сваіх братоў, які быў радасны, і гэтая радасць вярталася таксама да яго. Таму, дарагія браты і сёстры, заахвочваю вас быць такім братам для свайго бліжняга, каб на вас хтосьці паглядзеў, падумаў: а чаму гэты чалавек радасны, чаму гэты чалавек шчаслівы, каб сапраўды гэтую радасць Духа Святога было у кожным з нас відаць, і гэтага сапраўды сабе ў першую чаргу і вам таксама жадаю. Амэн. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Отца всемагутнага, Тварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Ісуса Хрыста, Сына Божага адзінага, Тайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення зышоў з неба, і з'явіўся у святом, дзеля Марыі, і стаўся чалавек, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес па волі Пісання, і зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, яго благодаць будет Отца, веру Духа Святого, а на животворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Бог паказвае нам праз Езуса Хрыста сваю любоў. Узнясём да Яго нашыя просьбы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб, абвяшчаючы Евангелие Хрыста ў свеце, ён вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Молімся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, асаблівым чынам за хворую Анастасію,
каб яны адчулі блізкасць Езуса Хрыста, спазналі Яго любоў і ў Яго шукалі падтрымкі. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, аб пецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны, таксама для Надзеі ў дзень нараджэння. Цябе просім. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі молімся аб жыцці вечным для памерлай Ванды. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб чарговы літургічны перыяд наблізіў нас да Хрыста і да нашых бліжніх. Цябе просім. Добры Боже, выслухай нашыя малітвы, каб мы былі верныя Тваім запаведзям і сведчылі аб Тваёй любові ўласным прыкладам. Праз Хрыста, Пана нашага. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усімагутны. Пане наш Боже, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вамі. И с духом Твоим. Угору серці. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он нам это и справедливо. Сапраўды,
годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб учыніць нас выбраным племенем, каралеўскім святарствам, народам святым, людам адкупленым. Мы ўсюды абвяшчаем моц Тваю, Божа, бо Ты нас паклікаў з цемры да Твайго цудоўнага святла. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полны от хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Чаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога,
уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отця Небеснага, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, прийди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты наши. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи від світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи від світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи від світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Пусть являет тело, что насыщает нас, и кровавою сладышей Божией, напевает народ, ведь таямницу
тело пропитание тиной. Яно брама давала дарства Покорно укрытое в постати хлеба, в запале любови нам даденное тяга.
Помолимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови, и в Своей добрине изъеднаюси, кого Ты поселив одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Паслухайте, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй вам за прысутнасць, за супольную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл, і тым, канешне, хто прымаў братоў з калядным візітам. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем. У аўторак 21 студзеня ўспамін святой Агнешкі, панны і мучаніцы. У пятніцу 24 студзеня ўспамін святога Францішка Сальскага, біскупа і доктара касцёла. У суботу 25 студзеня свята навяртання святога Паўла апостала. Працягваецца пастырскі візіт у нашай парафіі, і парадак гэтага візіту на гэтым тыдні наступны. Паслухайце, калі ласка. У панядзелак і ўторак будзем хадзіць па вуліцы Францішка Скарыны цотных дамах, то бок 2, 4, 6, 8 і гэтак далей. Ну і падобна, як было з вялікім гасцінцам, будзем рухацца па ўзрастаючай. У панядзелак наведаем дамы з 2 па 32 уключна, у аўторак з 34 і вышэй. У сераду таксама вуліца Францішка Скарыны, але ўжо ўсе няцотныя дамы. У чацвер вуліца Касманаўтаў і вуліца Будаўнікоў цотныя дамы. У пятніцу вуліца Будаўнікоў няцотныя дамы. Прыгадаю, што стараемся хадзіць так 2 разы на дзень, з 10 до 13 і з 17 до 21. Вядома, бываюць выключэнні. Да гэтага тыдня мы стараліся абзвоньваць усіх, хто запісаўся. Спадзяюся, так і далей атрымаецца. Вось, каб там удакладніць, калі што як. Ну, але, напэўна, для тых, хто у дзень наведаем, то тых дакладна патэлефануем. Прыгадаю таксама, што сёння ўвечары да нас завітаюць госці з Докшыц разам з братам Ігарам, парафіяне, якія захочуць нам паказаць калядны спектакль вось у стылі тэатру ценяў. Спектакль пачнецца пасля вячэрняй святой імшы, на якую сардэчна запрашаем пабачыць гэты спектакль, падтрымаць нашых сяброў з Докшыц. Вось, таму такая аб'ява. І яшчэ адну аб'яву для вас агучыць брат Сергей. Дарагія, як вы ўжо, напэўна, чулі, у папярэдняй нядзелі мы аб'яўлялі, што з наступнай суботы, з 25 студзеня, распачынае жыццё ў нашай парафіі яшчэ адна парафіяльная супольнасць, якая будзе называцца рыцары святога Францішка. Гэтыя рыцары – гэта міжнародны рух, які прыналежыць да нашай францішканскай сям'і, што ў звычайнай францішканскай сям'і ёсць браты ці манахіні, таксама францішканскі ордэн свецкіх для старэйшых, моладзь францішканская і вось рыцары святога Францішка. Гэтыя рыцары мы запрашаем удзельнічаць хлопчыкаў і дзяўчат ад 8 до 14 гадоў. І мы так палічылі, каб не было такіх недакладных сітуацый. То есть, каму ў гэтым годзе спаўняецца 8, то есть яму яшчэ 7, але ў 25 годзе спаўніцца 8, можа прыйсці. І точно так же, каму спаўняецца 14 у 25 годзе, гэта ўжо вышэйшая мяжа, таксама можа прыйсці. Гэта будзе адна сустрэча ў тыдзень, у суботу, звычайна, з 16 до 17, і вось катэхеза пра святога Францішка з рознымі рухомымі гульнямі. Такім чынам будзе прапанова таксама для дзяцей, якія прынялі першую камунію, якія далей хочуць тут застацца з намі, фармавацца, атрымоўваць веды, вучыцца маліцца. Таксама запрашаем, калі можа ў кагосьці дзеці ці ўнукі праваслаўныя, што тут няма ніякага абмежавання. Ці католікі, ці праваслаўныя. У суботу о 16:00, 25 студзеня, наступная субота, у капліцы нашай побач адбудзецца першая сустрэча, так што сардэчна запрашаем. Я хочу шчыра падзякаваць брату Сергею за тое, што гэтую справу так за яе моліцца, яе так рухае наперад. Сапраўды, я лічу, што гэта вельмі важная і
цудоўная магчымасць для таксама нашых дзяцей вучыцца, вось будаваць супольнасць, служыць адзін аднаму, сябраваць. Дзякуй шчыры вам за супольную малітву. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святый Арханёлий Михай, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, мocою Божией